полицейских войск Великобритании. Отбылись мероприемства. Тут был президент Польши Кароль Навроцкий по перезахованию. И сёлета мы пришли ушановать память и Сергея Писецкого, который был в белорусских отделах, которые змагались за незалежность Беларуси. Як завсёды, вельмі прошу ксяндза Вячеслава распачаць нашу короткую акцию на могиле Сергея Писецкого. Кожны сумленны чалавек мае абавязак у сваім сэрцы любіць сваю айчыну і працаваць, змагацца дзеля супольнага дабра дзяржавы і народа. Але не кожнаму чалавеку наканавана у змаганні за лепшую будучыню браць у свае рукі зброю, аўтамат. І вось мы стаім на могілцы таго чалавека, які праславіў сваю зямлю, якой Гасподзь дазволіў яму нарадзіцца сваёй працай літарацкай. Ён праславіў культуру, ён праславіў традыцыі, звычаі і гэтым унёс свой пачэсны уклад дзеля дабра сваёй зямлі. Ён працаваў дзеля дабра нашага, дзеля будучыні таго народа, да якога меў годнасць прыналежаць. Дзякуй Богу, што сёння не толькі беларусы прызнаюцца да яго, але таксама і палякі лічаць яго за свайго чалавека. Нам, палякам, беларусам, наканавана шукаць тое, што нас аб'ядноўвае. І няхай Гасподзь, дзякуючы нашай гісторыі, дзякуючы такім прыкладам, як Сергей Пісецкі, дазволіць нам, сучаснікам, сёння паміж сабою дамаўляцца у змаганні за нашу і вашу свабоду. А змагацца хто як можа. Хто з аўтаматам у руках, а калі хто можа працаваць дзеля дабра сваёй айчыны іншым чынам, няхай працуе, але для дабра супольна. Жыве Беларусь! Жыве! Вечны адпачынак дай памерлым пане. Няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амен. Дзякуй, великий ксёндз Вячеслав. Не кожного польского письменника президент Польши называет влюбленным своим. Это так само вельмі важно. И сегодня вельмі важно. Вельмі прошу ушановать память Сергея Писецкого, вельмі мовчать. Дякую великим. Я просил бы сказать несколько слов с усташением руха солидарности разом. Подарим Олегу Толстую. Переласка сказать. Насамрэч, шчаслівы той народ, які можа вольна і свабодна шанаваць сваіх герояў, сваёй краіны. І мы у дзень апошняга боя Юркі Моніча нездарма прыйшлі таксама да месца пахавання Сергея Пісецкага. Для меня было вельмі важна, што цяперашні прэзідэнт Польши Карол Навроцкі яшчэ падчас сваёй перадвыбарчай яшчэ мітынга казаў пра Пісецкага. Ён яго назвала багатыром польскай вольнасці. І расказаў пра тое, як чалавек ад крысовага паўсвятка прайшоў шлях да знакамітага літаратара і героя. Але тут бы я хотела поправить пана президента. Он не просто пройшоў гэты шлях, стаўшы героем. Ён ад пачатку сваёй маладосці свядома выбраў змаганне за незалежнасць Беларусі.
ён свядома ўступіў у беларускі незалежніцкі рух. І ўся яго барацьба ў тым альбо іншым выглядзе гэта была барацьбой. Была ли она партизанка, была ли она выведницкая деятельность, была ли она потом литературная деятельность, она была сведомой борьбой с большевизмом, с московским большевизмом. И тут мы бачим такую великую пропасть поміж лёсам тых герояў, якія шануюцца тут, у Польше, і тымі героямі, магілу якіх мы нават не можем мець і не маем у Беларусі. Мы не ведаем, дзе ёсць магіла, ведаем, але мы не маем яе. Магілы Юркі Моніча, які добра ведаў, якія былі паплечнікамі, хаця і змагаліся ў розных частках Беларусі. Але адзін аднаго яны добра ведалі. Але мы не маем магілы. Дзякуючы спадару Вячеславу і сябрам руху Солідарнасці разам, Алесю Макаеву, Алесю Пушкіну, Ігору Ледніку, которых мы сегодня будем ушановывать, на Борисовских батареях, где народная память сказала, что тут был похован Юрка Моніч, як его поплечники расстрелянные, был усталяваны крыш. Але гэтая нелюдская ўлада яго знішчыла. Як багато якія крыжы по Беларусі, якія беларусы ставілі, бо нацыянальная памяць мусіць жыць. И тое, что Польша вернула Сергея Пісецкага, назвала его польским богатыром, дае надзею для нас, что мы таксама калі-небудзь зможем ушанаваць наших героев у Беларуси, на нашей родной земле, что мы можем смело прийти и покласть кветки, бо люди, которые сегодня присутствуют на акции, не шмат хто з нас політв'язнів, і ведають, якого героїчного фактично чина для белорусов было прийти покласть кветки на месте забойства Александра Тарайбольского. Сколько людей пошли до вязницы за то, что хотели ушановать место, где забили Романа Бондаренка. І ось гэта розніца паміж тым краем і той нацыяй, якая ёсць вольная, якая абірае сваю ўладу, і тым нашым беларускім краем, дзе, на жаль, пануе антыбеларуская, антылюдская, маскоўская, лубянскаўская ГБшная ўлада. Вельмі тесныя вузы звязваюць Сергея Пісецкага з Юркай Монічам. Яны былі абодва ваяры, абодва належалі да партызанкі Зелёнага дуба. Але, як заўважыў Сергей Пісецкі, для абодвух з іх эта антыбальшавіцкая партызанка была просто способом існавання. І Сергей Пісецкі пісаў: «Тады праславіліся мянушкі беларускіх партызанскіх правадыроў, Крука і Дзеркача, праўдзівых прозвішчаў которых не падам. Моніч меў з ім сувязь, але трымаўся асобна. Зашмат быў смелы і любіў свабоду, а падлягаць некаторым уплывам і агранічэнням». І мы бачым тут два моманты. Па-першае, што нават ужо ў тыя часы, калі Сергей Пісецкі друкаваўся, это было амаль праз 20 год пасля падзеяў, пасля забойства Моніча, але ён не можа даць сапраўдныя прозвішчы тых беларускіх атаманаў. І мы бачым, якая сітуацыя сёння. І звязваючы гэтыя две постаці, я не могу не прыгадаць эпіграфам нашу усімі намі любімую фразу Владимира Короткевича. Рабі не чакай, рабі, як ніхто не робіць, рабі, як не бывае, і так пераможаш. І сапраўды і Пісецкі, і Моніч мелі фантастычныя біяграфіі. Яны рабілі не чакалі, рабілі, як ніхто не робіць. І яны у гістарычнай перспектыве ёсць пераможцамі, таму што памяць пра іх жила, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь! Живе! Дякую, спадарня Алена. Вельмі просил бы так само сказать пан Анжи, некалькі словно. Прошу. Ja chciałbym parę słów powiedzieć o naszej działalności, o działalności Legionu Polskiego, ponieważ to jest jako
przykład właśnie takiej inicjatywy wspólnej, która jest polska i ukraińska jednocześnie, no, ale też współpracujemy, tak jak już mówiłem, no, z jednostkami białoruskimi, współpracujemy też z kaukaskim regionem i kultywujemy ideę takiej współpracy między morzem. Jeżeli chodzi właśnie o taką działalność i współpracę, znaczy my jesteśmy takim zjednoczeniem ochotników polskich w Ukrainie, są to też ochotnicy z mniejszości polskiej w Ukrainie. Natomiast jeżeli chodzi o współpracę z jednostkami białoruskimi, no to też niestety mieliśmy doświadczenie repatriacji ciała ochotnika białoruskiego z Ukrainy i uroczyste pochowanie go tutaj w Polsce. Także angażujemy się też w takie działania, co z naszej perspektywy jest bardzo ważne i jest takim oddaniem hołdu dla ochotników białoruskich, którzy walczą w Ukrainie, walczą o naszą i waszą swobodę. Дякую вам, Анджелі. Велькі дякую. Так само вельмі хотел бы, каб фактычна пра свайго земляка сказала прадстаўніцтва Звёнку палякаў у Беларусі пані Ірэна Бернацька. В один край. Так, szanowni Państwo, ja tak nie powiem, że jaki to bohater polski czy bohater białoruski, powiem nasi bohaterowie pogranicze. Ja sama jestem z Kresów Polskich, z teraźniejszej Białorusi, to jestem z tego pogranicza, nie? I kiedyś my, jako w Związku Polaków, też jak i Białorusinom, nam też zabroniono było rozmawiać tam po polsku, czytać książki polskie. Był taki świętej pamięci Aleksander Semionow. I on przynosił zawsze książkę, takie zapiski oficera Armii Czerwonej. I zawsze my tam czytali, bo trochę śmiali się z tej Armii Czerwonej. Nie? I później zaczęli my wnikać w tą historię i on zapowiedział mnie, Aleksander Semionow, kto taki był Sergiusz Piasecki. To był człowiek po prostu taki jak ja, taki jak każdy, kto narodził się na Białorusi, nie? Był człowiekiem tego pogranicza, w którym było zmieszane w środku takie, no może być trochę buntowczy ten charakter, dusza taka, nie? Która szukała i pragnęła cały czas czegoś, które cały czas tam zabroniono, a my czegoś cały czas pragniemy, nie? I Sergiusz Piasecki, ojciec jego był Białorusinem, mama jego była Polką, nie? Ojciec Polakiem, tak, a mama Białorusinka, przepraszam, no. I on też, jak dużo kto z nas tam na terenach teraźniejszej Białorusi nie rozmawiał w języku polskim, nie posługiwał się tym językiem i okazało się, kto trafił do więzienia jeszcze jak młody chłopak i tam zaczął już pisać. Ja jego znała jako pisarza. Później, jak dowiedziałam się, on tylko wtedy zaczął uczyć języka, pisać. I po prostu ten duch ja go prowadził, tak jak i mnie teraz mój duch prowadzi, nie? Jestem starsza osoba, ale zawsze mnie gdzieś ten duch prowadzi, ja czegoś szukam. I teraz cieszę się bardzo, że mamy takich wspólnych bohaterów, że oni jest naszym takim przykładem. Bo słuchajcie, powiem jeszcze, mówiliśmy dużo o tym, a dzisiaj przypomnę sobie Witolda Szurka, bo też pochodzą z moich terenów, z Brzozówki, nie? I po prostu pierwsze, 20 rok, pierwsze moje aresztowanie, powiem tak, było za co? Za to, że ja po prostu padłam na kolana i zaczęłam odmawiać nowennę pompojańską, nie? I Aszurek też razem ze mną odmawiał tą nowennę pompojańską. I za to ja byłam aresztowana. I później 21 maja 21 roku Aszureka naszego nie stało, a no, położył swoje życie w tym więzieniu, ale otworzył mnie tą bramę do wolności, do Polski. Przyjechałam, żeby nam o tym mówić może. Także jeszcze przypomnę Aleksandra Puszkina. To też nie tak. Jak przywieźli nas do Żodzina, do więzienia, jako kobieta, ja strasznie bałam się tego więzienia. Ja strasznie bałam się coś powiedzieć nie tego, bo nie wiedziałam, jak tam zachowywać się trzeba. A tam już takie straszne w Żodzinie więzienie, nie? W tych kajdankach. Idzie taki za mną z tyłu mężczyzna, znam jego. Z jego obrazów, z jego tych różnych akcji, nie?
І он так з тилу іде в таким тим нарцарським костюмі, і він каже: "О, Бернацька, вітам! Наша виясню." А я йому скажу: "Матку моя свіжа, по що ти то mówisz? Як мені страшно, як мені заховуватися? Зараз може мені бить зашли, чи co?" І він мені каже: "Давай торбу, я поднесу." На нього почали кричати, його там пихати, а він каже: "То кобєта, я мушу їй помогти." І повім, що наша історія якби на тим не скончилася, вона ще триває далі. Невідомо чим скончилася, але тільки повім, мусимо тішитися з наших богатирів, з наших тих людей odważnych. І я як mówię, że takiego niespokojnego ducha. I razem walczyć do wolności i do porozumienia między sobą. Uczymy się musimy tylko razem. Chwała naszym bohaterom. Героям слава. Дякую велике, спускайся туда наверх. Дякую велике за промову. Він вас прошу, та може бути пані Марина допоможе. Отут от руху солідарності. Можна я ще Секунду. одну рисочку? Зараз скажеш. Там є саме вино. Ігор скаже, він його складає, може бути разом складе від всіх нас. Да. Коли можна. Коли ласка, Ігор, Хотел бы пробачте. крышечку сказать, подвесить, скажем так, рису под тым, чему менавіта советская влада и сучасная советская кардешная влада успрымае гэтых герояў як ворагаў. Гэта ўлада сёння яна разумее, што выціснула шмат беларусаў з Беларусі і нават стварылі камісію па вяртанні, але людзі не вераць таму, што ведаюць, як захоўвала сябе савецкая ўлада. А савецкая ўлада, я распавяду, я займаюся тэмай рэпрэсій у Варшаўскім раёне, і калі я пачаў проста збіраць звесткі пра расстраляных у Воршы, я пабачыў адну цікавостку, што ў 3 вёсках у Крупскім раёне было расстраляна 43 чалавекі, расстраляныя ў Воршы. Такой статыстыкі мне нідзе не паводнай мясцовасці не было. Я пачаў глядзець, што гэта за людзі, адкуль яны. І у аднаго было запісана удзельнік банды Моніча. Расстралялі іх у 37-38, уявіце сабе. Прайшло столькі гадоў, савецкая ўлада не даравала, ніколі нікому не даравала. І вёскі гэта былі тыя вялікія жухавішы, райца, малыя жухавішы, месцы, дзе нарадзіўся Юрка Моніч, дзе была ягоная база, дзе была ягоная падтрымка. Таксама, калі вось паглядзець у архіве Акновы, зараз знаходзіцца каля 1000 спраў, копій спраў з архіву КДБ, і там шмат узгадана удзельнік банды Балаховіча. Гэта для савецкай улады была такая імя нарицательное, сведчыла пра тое, што нязломны змагар з савецкай улады. Таму па сённяшні дзень гэтыя імёны у афіцыйным выкрысленыя з афіцыйных наратываў. Гэта я просто хацеў А я падкрэсліць. теж, можна я ще? Калі ласка. Я ще останній вивід Анджея Почобута був. Мені теж то сподобалося, не сподобалося, але я bardzo to odłożyła tak w głowie. I on mówi, że jak on kontaktował z tymi żołnierzami Armii Krajowej i jeden z nich, Wróblewski, powiedział tak, że Andrzej, oni do tego tematu wrócą i oni wracają. Słuchajcie, przez tyle lat oni wracają, niszczą groby, niszczą, jak u nas Turkąty niszczyli, to nie zawsze, nie za bardzo żyli. I wiecie co, moje kobiety, bo po prostu nie mogli mężczyźni pojechać, bo 22 rok bawi się, nie? A kobiety ponakładali czarne spódnice i pojechali do tych Sukon. I przez plebanie u księdza robili zdjęcia, jak oni niszczyli to wszystko. Rozumiecie? Oni po prostu tego, ja nie wiem, czemu oni nie mogą zapomnieć, czemu oni nie mogą z tym, jakby pogodzić się i w jakiejś miłości życia, nie wiem. I oni nigdy tego, prawda, nie zapomną. I cały czas ta historia powtarza się. Все верно, потому что, вот, коли уже казали про Олеся Пушкина, один из тех крыжов, который я не смог поставить, это Лена Свет, это лишь память Евгена Жихара. Я 3 раза намагался его поставить. Бачите, за портрет Евгена Жихара подпорядкование по Кумику были бойцы армии района, потому что он змагался с МГБ вельми поздний час, он загинул уже в 36, коли практично ніяких інших партизанів не було. И сегодня и Юрка Монич есть ворог тем бандитам, которые керуют нашим народом. Вот. И Евген Жихар, и все, кто змагался с этой бандой, независимо от того, в какой период они змагались. Да, за свої Тому подборки, за свої вельми важно, життя. вельми важно, що сьогодні ми ушановуємо пам'ять змагарів за незалежність, ушановуємо пам'ять Юрка Монича. Вельми прошу, господаря Ірина,
Подарили Господар Вячеслав, ще один Почекайте, момент. давайте владеем. Офицерушку. Вот самое. Господин відео підписної лампадки. Вот система. Сергій Писецький. Да, дельник прошу вот это наш Підвальний Польщі одразу невеликий перший же Роман венок, Восток. белорусский, польский надпись. Десь по ній Да, могили відомого польського письменника, який так само змагався з большевицькою навалою, який був воєром, який хотів, щоб не було большевицьких ордів на наших землях. Будь ласка. Цигар Голубова, Рома Бернацького, Марта Гашука. Складає хто не віддає ім'я, то реально розповсюджує на романи його. У сети можна набивати Нормально. книги. Шановне господарство, дуже прошу представити наші Наш Минск, трилогия офигенная, классная. Это передвоенный Минск, про криминальный такой Минск. Сергей Писецкий жил, як дыхал, и писал про то, что ведал, писал про свои подвижки, что сам пережил, про наших героев, про белорусов. Шановне господарство, маю вельми великую просьбу. О 14 године будет уже митинг на Рондо Вольной Беларуси. В певной ступени этот митинг будет уникальный. Вельми прошу и вас всех, так, все-таки до этого Рондо доехать. И коли есть можливість когось запросить, так само запросить. Потому что сапраўды фигура Юрки Монича, она и сёння абсолютно ворожая для той банды, яка керує Беларусі. І коли казати про наш весь національний пантеон, одна из причин, чему Юрка Монич для меня абсолютный герой, потому что мой дед походит с tych местин, это с такого далека от того, где родился Юрка Монич. Это речка Бобр, впадает в Березину. Это 260 километров от хаты Олеся Пушкина. И я малым чул от прабабки в адрес владу. Монича на вас нема. Это столько заховалось все-таки у людей, не говоришь, на все репрессии. Тому я прошу, не организовано, о 14 године, коли ласка, будем на Рондо Вольной Беларуси. Там будут промоўцы, там будет и Павел Северинец, и Зенон Позняк, и іншие ведомые белорусы. Часто вот тут, кто присутствует, будет выступать. Давайте вот разом там будем. Это сапраўды вельмі важно. И просят, да, вот зараз стане так, и просят вельмі зноў-таки сфотографироваться. Тут место есть. Ну давайте, будь ласка, остановиться. Вот сюда.